Бесплатный Wi-Fi тестируюць на чыгуначных вакзалах Витебска, Орши и Полоцка и аўтобусных маршрутах областного центра. Правайдерамі выступили вядучыя мобильные операторы Беларуси. Зараз специалисты активно назираюць, наколькі карыстаецца попытам такая паслуга. Ноу-хау ацаніў і Віктор Праліч. Чакаць цягнік і адначасова трымаць сувязь з сябрамі па сацыяльных сетках, быць у курсе апошніх навін інтэрнэту і нават аддалена працаваць. Цяпер усё гэта можна рабіць прама на чыгуначным вакзале Віцебска. Каля месяца таму тут з'явіліся указальнікі Wi-Fi. Падобныя кароткія надпісы сталі такімі чаканымі для аматараў глобальнай сеткі яшчэ на станцыі Орши і Полацак. Пакуль, праўда, у тэставым рэжыме. У нас пользуются активно, пассажиры используют для информации, как расписание движения поездов, ну и, будем так, личных потребностей. Они действуют пока в тестовом режиме. Значит, на вокзале станции Витебск беспроводная сеть работает с 12 июня. С 25 июля, значит, будет введена в коммерческую эксплуатацию. Глобальная сетка інтэрнэту становіцца звычайнай справай у грамадскім транспарце Віцебска. Пакуль бясплатна загрузіць старонку сайта можна толькі ў аўтобусе па 10-м маршруце. Для гэтага неабходна знайсці кропку доступа «Free автобус» і ўвесці нумар свайго тэлефона. Пасля таго, як прыйшло смс-кодам, пасажыру трэба прайсці актывізацыю, якая зойме некалькі секунд, і вялікі свет інтэрнэту на вашым мабільным тэлефоне як мінімум да канца паездкі. Аднак тут галоўнае не праехаць свой прыпынак, жартуе віцяблянка Алеся Іванова. Гэтым маршрутам яна карыстаецца часта і была прыемна здзіўлена такім ноу-хау у грамадскім транспарце. Это очень удобная функция. Я рада, что наконец-то в общественном транспорте и до общественного транспорта, точнее, добрался Wi-Fi. Доступ да інтэрнэту абсалютна бясплатны, дачасова скарыстацца ім могуць да 80 чалавек. Зараз спецыялісты вывучаюць, наколькі падобная паслуга запатрабавана гараджанамі. Смотрим, чем люди пользуются, какой трафик более востребован. То есть либо это видеоконтент, либо это соцсети. У перспектыве, кажуць спецыялісты, апазнавальныя знакі з надпісам Wi-Fi з'явяцца і на іншых папулярных аўтобусных маршрутах, але тут ужо, як кажуць, усё ў руках саміх пасажыраў. Віктор Праліч, Александр Рындзін, навіны Віцебск.